Каю! Тата! Слоня! Лула! Сонечка! Покайо! Самоліт. Вітаю, Покайо. Вітаю! Бачу, у цябе новая цацка. Што гэта, Покайо? Ці хтосьці з вас ведае, што за новая цацка ў Покайо? Самолет! Самолетик! Так, правильно. Самолет! Відаць, Покайо вельмі полюбіўся цацачны самалёт. Цікава, што яму так спадабалася? О, зараз Покайо нам пакажа. Здаецца, слоня таксама хоча запусціць самалёт. Ведаеш, што рабіць, слоня? Правильно, заводь яго, але не перастарайся. Самолет, самолет, не! Гляньте, як высока. О, мы згубілі самалёцік Покайо. Як вярнуць тое, чаго не відаць? О, тэлескоп! Цудоўная думка, Пата. Праз тэлескоп можна зазірнуць вельмі далёка. Хутчэй, Покайо, паглядзі ў тэлескоп. Здаецца, самалёт адправіўся ў адкрыты космас. Як нам трапіць у космас і вярнуць самалёт? А, вядома, на зорным караблі. О, іншапланетнікі? Ха-ха-ха, не пужайцеся. О, як весела! Але ўспомні пра самалёт, Покайо. Можа, іншапланетнікі ведаюць, дзе ён? Самолет?
По-моему, ты не достанешь Покайо. Слоня Спата таксама. Ведаеш, хто мог би дастаць яго Покайо? Не ведаю. Можа, нам патрэбны той, хто ўмее выцягвацца? Ці хтосьці з вас бачыць таго, хто можа выцягнуцца ў гору і дапамагчы Покайо дастаць самалёт? Іншапланетнік. Так, наш новы сябра падняў Покайо. Ура! Оу, здаецца, іншапланетнікі хочуць нешта сказаць. Зладзіць вечарыну? Так! Выдатная думка. Шукаючы самалёт, Покайо знайшоў новых сяброў. Дзівосна. Бывайце, да сустрэчы. Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Лявону Спіридонову, Валерыю Мяцельскаму, сям'і Анфімовых, Мацею Маланцы-Ялінева-Яйковым, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Яўгену Барановскаму і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!